которые присутствуют, святися имя Твое, прийти во царство Твое, будь воля Твоя, и я в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яко и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Витаю, Мария, полная благодати, Господь с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус.
просим, подяку узносим. Молитва Матерь, ниби зоркой в небе зяє, святлом любови, согревая и веди далее молитвы Матерь. Разом Пана прославляют с довером Богу, отдают своих детей, отдают своих детей. О, Пане, просим, благослови нас за материнство наших притули. С надеей взносим мы молитвы, яны летят з усіх кутков земли. От зла бережи их, мацу и веди их в нестомной любови. Тебе, Бога, молим. Молитва Матерь, ниби зоркой в небе зяє, святлом любови, согревая и веди далее молитва Матерь. Разом Пана прославляют с довером Богу, отдают своих детей, отдают своих детей. О, Пане, Ты собрал нас разом, светло надеи улил в сердце нам, и Дух Святый дает нам радость, супольно крочить до небесных брам. Приносим, як сестры, у лучности моцной, для Тебе, Руси, да Бога могутся. Молитва Матерь, ниби зоркой в небе зяє, святлом любови, согревая и веди далее молитвы Матерь. Разом Пана прославляют с довером Богу, отдают своих детей, отдают своих детей. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. И с Духом Твоим. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Мои дорогие, у гэты цудоўны час пасхальнай радасці і ўдзячнасці вітаем сярод нас перш за ўсё Хрыста і яго найсвяцейшую маці
якія спадарожнічаюць нам у гэтай дарозе удзячнасці і праслаўлення. Сёння асаблівым чынам з нагоды юбілею срэбнага 25-годдзя руху «Маці ў малітве». Учора распачалі мы святкаванне гэтай вялікай знакавай падзеі. Сёння працягваем гэтае святкаванне і цешымся і вітаем сярод нас яго эксцэленцыю ксяндза біскупа Юрыя Касабуцкага, які таксама, як і учора ўзгадвалі арцыбіскуп Тадэвуш і біскуп Олег, таксама і вы, біскуп Юрый, былі у вытокаў гэтага руху «Маці ў малітве» і сваім словам пастырскім, падтрымкай і малітвай благаслаўлялі і дапамагалі ў развіцці гэтага руху малітвы Маці за дзяцей. Таму цешымся, што вы сёння разам з намі, што у гэту нядзелю велікодную трэцюю выбралі лепшую частку, якая, напэўна, вам не адымецца. Дзякуем за вашу прысутнасць. Просім аб малітве за нас, аб умацаванні пастырскім і сяброўскім таксама словам. Вы, напэўна, адзін з сыноў тых матуль, якія сёння тут прысутныя і учора былі прысутныя, і, напэўна, яны ўсім сэрцам і любоўю атуляюць вашу асобу у вашым служэнні. Вітаю таксама нашых гасцей, ксяндза Антона Лагунёнка, духоўнага настаўніка «Маці ў малітве» у Віцебскай дыяцэзіі, ксяндза Валерыя Пупкевіча, духоўнага настаўніка «Маці ў малітве» у Гродзенскай дыяцэзіі, якія таксама моляцца з намі і за нас. Гэтую святую імшу мы ўсе ўтраіх цэлебруем у вашых інтэнцыях, якія учора і сёння склалі на картачках. І тры імшы сёння адначасова цэлебруюцца ва ўсіх вашых інтэнцыях і справах, якія учора і сёння склалі. Вітаю сардэчна нашых матуль. Спадзяюся, што ўсе добра выспаліся, адпачнулі, радасці не ўбавілася і ўдзячнасці. І сёння таксама хопіць сіл на далейшае святкаванне. Вітаю нашых парафіянаў, гасцей. Запрашаем усіх да супольнай малітвы, а вас, эксцэленцыя, прашу ўзначаліць гэтую святую імшу і ўмацаваць нас Божым словам. Шчыра дзякую айцу Юрію, ну таксама вітаем айца Юрія, духоўнага кіраўніка цэлай нашай краіны, руху «Маці ў малітве». Вітаю ўсіх вас. Дарагія нашы матулі, вітаю парафіянаў, парафіі Божага цела ў горадзе Мінску, усіх вас на гэтай нядзельнай эўхарыстыі. Сапраўды, мы святкуем, як ужо сказаў отец Юрый, срэбны юбілей, але срэбра – гэта ўжо каштоўны метал. Ужо 25 год – гэта цэлае пакаленне. 25 гадоў – гэта час, калі можна ўжо зрабіць пэўныя высновы, вынікі, паглядзець на пэўныя плёны і результаты. Калі я прыехаў, то ўбачыў вот эти фотаздымкі, фотапанараму, якая зроблена перад касцёлам, і сапраўды сэрца неяк аж падвойна радуецца. Христус уваскрос, кажам мы. Вясна пачынаецца такім сонейкам, такое надвор'е, калі ўжо пэўныя птушачкі пачынаюць спяваць і радуюць сэрца, а гэтыя вашы фотаздымкі гэтую радасць зрабілі нават не двайной і не трайной. Яны яе павялічылі ў 5-10 разоў, таму што бачна геаграфія і бачныя плёны. Я хочу на этой імшы падзякаваць за ваш рух, за гэтыя 25 гадоў і цэлебраваць эту імшу за ўсіх вас, ва ўсіх вашых інтэнцыях, у тых інтэнцыях, якія ёсць у вашым сэрцы, у тых інтэнцыях, якія павінны быць у вашым сэрцы. А можа, іх яшчэ пака няма, яны яшчэ, можа, вы не ўсведамляеце, але гэта малітва, яна патрэбна, і няхай добры Бог усім шчодра благаслаўляе. З такімі думкамі распачнём эўхарыстыю, на яе пачатку перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, слабасці і правіны. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занепами. Моя вина, моя вельми великая вина.
моліться за мене, да Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі слава Богу, людям хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Победителя великой хвалы Твоей. Пане Боже, володарю небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. Тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищийший, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже, нехай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб, радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнаю надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги «Дею апостолов». У день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил моцным голосом да іх: «Мужи юдэйские, выслухайте гэтыя словы. Езус Назарету был мужем, якого Бог показал вам у силе, цудах и знаках, что Бог учинил праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначеная воля і прадбачення Божие выдала яго, а вы
укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі, бо не пакінеш душы маёй у адхлане, не дасі святому твайму убачыць тление. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, ты напоўніш мяне радасцю перед абліччам тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны. І магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхлане, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса уваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Богу і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Ти дорогу життя не покажеш, Пані. Ти дорогу життя не покажеш, Пані. Заховай мені, Боже, бо на Тебе сподіваюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан, Пан частка спадщини моєї і келиха моєго. Ён лёс мой тримає. Ти дорогу життя не покажеш, Пані. Благословлю Пана, який дав мені розум, бо і ночу вучить мені моє серце. Пан заўсёды перед моїми очима, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Ти дорогу життя не покажеш, Пані. Тому радується моє серце і веселиться душа, і тіло моє буде спочивати безпечно, бо не покинеш душі моєї в отхлані, і не даси святому Твоєму бачить тление. Ти дорогу життя не покажеш, Пані. Ти дорогу життя не покажеш, повнота радості перед Тобою, вечная
щастя праворуч тебе. Ти дорогу життя не покажеш. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, коли вы называете айцом того, хто без предузятости судить кожного поводле учинков яго, то со страхом проводьте час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленным сребром те золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам айцами, але каштовною кров'ю Христа, як беззаганного і чистого ягняті. І он був предвизначений яще до створення світу, але з'явився в опошні часи для вас, що повірили през Його у Бога, який увоскресив Його з мертвих і одарив хвалою, каб ви мали віру і надію на Бога. Гэта Слово Божие. Нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Пан з вами. Читання святого Євангелія поводле Луки. Вось двоє вучняў Єзуса ішлі ў вёску, званую Емаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі.
Таму ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Глубоко поважанные браты у святарстве, консекрованные особы, дорогие матулі у молитве, браты и сестры. Переживаючи гэты прыгожы юбилей існавання руху тут у нас, в нашей краіне, на Беларусі, мы с одного боку цешимся, радуемся, дзякуем Богу за гэты вялікі дар, які атрымаў наш касцёл, атрымала наша краіна, наша бацькаўшчына ў выглядзе тых матуль, якія збіраюцца разам на малітву, вот это маці ў малітве. Гэта сапраўды вялікая справа, велічная справа. Гэта Божая ласка, якая 25 гадоў таму назад сплыла на нашу краіну, нашу Беларусь. У Бога няма нічога выпадковага, напэўна, это было ў яго планах, это была такая місія, гэта была такая патрэба. І сёння мы дзякуем яму за гэты дар. Мы збіраемся з вами ў велікодны перыяд, калі касцёл радуецца са змёртвых паўстання Пана, і сёння, ў трэцюю велікодную нядзелю, мы пачулі ўрывачак з Евангелія, які распавядае нам пра чарговае з'яўленне ўваскрослага Хрыста, бо мы на працягу велікоднага перыяда асаблівым чынам разважаем пра тую аргументацыю, якая існавала ў першых вучняў, аргументацыю, якая пацвярджала, што Христос уваскрос. І вось сёння мы сустракаем двух вучняў, якія ішлі па дарозе ў Эмаус. Ідуць два вучні, разважаюць паміж сабою пра тое, што сталася. Сэрца іх сумнае, яны не мелі ніякай радасці, яны мелі, можа, нават нейкую роспач, расчараванне, бо вучні Езуса, нягледзячы на тое, што ён прадказваў ім сваё цярпенне, свае пакуты, тое, што ён павінен памерці, вучні гэта не маглі запрыняць, яны не маглі гэта заакцэптаваць. Чаму? Таму што ў іх разуменні, калі яны чулі пра Езуса, бачылі яго цуды, знакі, чулі яго пропаведзі, якія датычылі Божага валадарства, яны паступова адшліфавалі сваю веру, і не толькі веру, але упэўненасць у тым, што ён сапраўды сын Божы, ён Месія, ён той Христос, той Божы сын, які прымае чалавечую натуру і які прыйшоў, каб збавіць чалавека. Ён Бог, ён мае вялікую моц, ён мае гэту сілу, ён змяняе законы прыроды, уціхамірвае буру, ходзіць па вадзе, ён размнажае хлеб на пустыні, і некалькімі кавалачкамі хлеба ён корміць тысячы людзей, аздараўляе хворых адным толькі словам, выганяе дэманаў, нават уваскрашае памерлых. Так, усё гэта вот укладаецца. Але вот смерць, цярпенне, мука, тое, што Езус
перажыў і здраду, і пакінутасць. Вот это у іх не ўкладалася ў іх сэрца. Наша чалавечая натура, яна як бы супраціўляецца супраць гэтага, і таму яны ідуць сумныя. Ну што ж такое? Ну хоць яны і ведалі, Езус это казаў, і казаў, што я на трэці дзень уваскрэсну, але сэрца было сумным. І мы ведаем, што вучні пасля гэтай хвіліны расчаравання, яны, калі сустракалі ў воскрэслага Хрыста, яны трошечку, можа, з такой пэўнай хвілінай недаверу адносіліся да таго, што яны бачаць. Яны не былі легкавернымі такімі людзьмі, якія маглі б проста мець нейкае бачанне, што іх фантазія магла стварыць нейкі вобраз, і яны казалі, што ён воскрос. Вот і сёння вучні ідуць па дарозе, і да іх далучаецца Езус. Яны ідуць, яны паміж сабой абмяркоўваюць эту справу, сумнае сэрца, і падыходзіць Езус. І кажа, што сталася? Ну ты хіба адзін ніхто не ведае. Ну вот яны яму і распавядаюць пра гэта ўсё, і Езус пачынае ім тлумачыць Пісанне. Ён кажа, што чаму ж ваша сэрца такое цвёрдае, чаму ж вы не разумееце? І пачынае ім ўсё гэта тлумачыць, расказваць. І пазней, толькі ўвечары, яны пазнаюць яго пры ламанні хлеба. І тады, калі яны яго пазналі, ён знікае. Ну, напэўна, для іх гэта быў моцны аргумент. І тут яны кажуць, ці ж не палала наша сэрца, тады, калі ён прамаўляў да нас, калі ён размаўляў з намі, ці ж не трымцела сэрца, ці ж не адчувалі мы вот, ну, нейкае вот было такое унутранае пачуццё, што ён з намі, ён тут, ён побач, гэта ён ідзе, крочыць этой дарогай. Ну, і так яны перажылі гэту сустрэчу з Хрыстом. Мы, калі разважаем гэту сцэну, то мы таксама як бы ставім сябе на гэтае месца, бо наша жыццё гэта таксама падарожжа ў Эмаус. Так як тыя вучні ішлі па дарозе, мы ідём па дарозе нашага жыцця, і на гэтай нашай жыццёвай дарозе мы перажываем розныя сітуацыі. Мы перажываем і хвіліны радасныя, і хвіліны сумныя, хвіліны выпрабаванняў, хвіліны перажыванняў. Дзелімся разам. Калі вы адчулі ў сваім сэрцы вот это пакліканне стаць адной з маці ў малітве, увайсці ў гэты рух, это, ну, канешне, кожны па-свойму, кожны знайшоў сваю сцяжыначку, кожная з вас па-свойму увайшла ў гэту сцяжынку, але вот эта сустрэча маці ў малітве, калі вы разам моліцеся, калі вы разам дзеліцеся сваімі перажываннямі, яна нагадвае тых вучняў, якія ідуць па дарозе ў Эмаус. Вы кажаце пра тое, што ёсць праблемы, звязаныя з вашымі дзеткамі, што не ўсё так, як хацелася, бо вот, здаецца, перахрысцілась, вітай, Марыя, сказала, і ўжо ўсё павінна быць раз і інакш. А тут нешта не атрымліваецца, і так як тыя вучні кажуць паміж сабой, а мы спадзяваліся. Так бывае і ў нас, калі мы дзелімся, размаўляем пра гэта. Можа, нават і нейкае вот і расчараванне закрадваецца ў нашае сэрца, яна як бы так вот стукаецца, што ой, ну што-то не выходзіць, не ўдаецца, нешта ўжо і столькі часу мінае. І тут вот эта сённяшняя гісторыя, яна паказвае нам, што Езус ёсць у гэты момант з вамі. Ён таксама знаходзіцца ў тым памяшканні, ён разам з вамі сядзіць за сталом, сядзіць з вамі ў лаўкі, ў крэсле, ну, дзе вы там знаходзіцесь. Падчас гэтай малітвы ён таксама з вамі, ён разважае, і можа ён таксама духоўна кажа, ох, як тым апосталам, чаму ваше сэрца часам не мае такога моцнага даверу? І вы адчуваеце гэту Божую ласку, якая змяняе ваша малітва, і пад канец этой малітвы вы ўжо зусім, можа, па-іншаму ўжо пачынаеце перажываць нават і тыя выпрабаванні, тыя цярпенні, тыя цяжкасці, і разумееце, што так, трэба ісці далей, трэба ісці наперад, так як і гэтыя вучні. Ідём наперад, на ноч хацелі спыніцца, Езусу кажуць, заставайся з намі, і таксама мы кажам яму, заставайся з намі. Бо Езус ёсць з намі, там, як ён калісьці казаў, дзе двое альбо трое збіраюцца ў імя маё, там я сярод іх, і вы, калі збіраецеся разам на гэту малітву, вы дзеліцеся тым, што ёсць у вашым сэрцы. І вы моліцесь разам. І Езус прысутнічае. Это першы такі вот, як бы, першая думка, якая выходзіць з гэтай сённяшняй сустрэчы з вучнямі ў Эмаус. Другая справа датычыцца таксама і вашай малітвы. Бо ваша малітва, яна дапамагае тым людзям, за каго вы моліцеся, а гэта не толькі вашы дзеці. Так як ужо узгадаў отец Юрий на пачатку імшы, я ведаю, што вельмі шмат моліцца за мяне, і я гэта адчуваю. Бо калі бывае хвіліна выпрабавання, хвіліна складаная, цяжкая, то ваша малітва, яна становіцца вот тым Езусам, які прысутнічае на гэтым шляху.
І я гэта адчуваю, што так, і перажыванні ёсць, і нейкія цяжкасці, і можа нават, можа это ўжо я і не буду што-то там рабіць, і не хочацца, таму што, можа, і сіл не хапае, але пазней я адчуваю нейкую, як бы, унутраную энергію, невядома, якая адкуль бярэцца, але я то ведаю, адкуль яна бярэцца. Яна бярэцца з вашай малітвы. І надае адчуванне нейкага унутранага супакою, так як Езус уваскрослы, Ён з'явіўся сваім вучням і кажа ім: «Супакой вам». Чаму ён такія словы кажа? Бо іх сэрца было неспакойнае, яны перажывалі, што, як? Вот ён памёр на крыжы, што нам рабіць цяпер? Мы ж за ім тут ужо хадзілі, мы ўжо ўсё пакінулі, мы думалі, што так будзе да канца жыцця, што нам будзе з ім так добра. Ну, чаму ім было б не добра з Езусам? Есці захацелася, хлеб на пустыні размножыў, рыбак размножыў, наеліся, і всім добра. Калі сумна, то віно ў ваду ў віно ператварыў, як у Кане Галілейскай, глядзіш, ужо весялей. Калі хто захварэў, вылечыў хваробу. Калі не паспеў, то ён уваскрашае памерлых. Калі нейкая навальніца сціхамірыў буру, чаму не жыць, правда? Можна было жыць. Яны, можа, так і спадзяваліся такога жыцця, і таму іх сэрца, трошечку было такім... но нестабільна, спакойным. Яно перажывала нейкі крызіс у той момант, і Езус прыйшоў, кажа: «Супакой вам, я даю вам супакой, каб вы верылі і мелі давер да Бога». І я ведаю, што Бог прыходзіць да вас таксама з гэтымі словамі: «Супакой вам», асабліва тады, калі прысутнічае ваша супольная малітва, калі прысутнічае это дзяленне сваімі праблемамі, бо калі праблемай дзелішся у супольнасці блізкіх табе людзей, то эта праблема дзеліцца ўжо на столькі часцей, она становіцца меншай, таму што мы разам бяром і разам гэтую праблему несём наперад. Бог даў вам вялікую ласку знайсці сваё месца ў гэтым руху маці ў малітве. Это так здорава. І мы сёння дзякуем Яму за гэты дар. Мы ўзгадваем, як Езус Христос, паміраючы на крыжы, апошнія яго такія, назовем так, зямныя распараджэнні, ён убачыў пад крыжам сваю маму і убачыў вучня апостола Яна, які ўвасабляў у той час усіх вернікаў, увесь касцёл. І ён кажа: «Вось сын твой, вось маці твая». І таксама кожная з вас знаходзіцца пад крыжам і чуе гэтыя словы: «Вось сын твой, вось маці твая». Гэта азначае, што вам, вашай малітве, вашай духоўнай апецы Езус таксама давярае ўвесь касцёл, не толькі вашых дзетак. Не толькі вашых дзетак з іх турботамі, клопатамі, выпрабаваннямі, праблемамі, але і ўсіх людзей, за якіх вы ўзносіце малітву. І гэта малітва прыносіць вялікія плёны. У сённяшнім часе асабліва мы молімся аб супакой ва ўсім свеце, аб ласку згоды, але молімся аб супакой у нашых сем'ях, у нашых сэрцах. І зноў жа ваша малітва, яна з'яўляецца неад'емнай часткай місіі касцёла ў сучасным свеце. Учора я не мог быць разам з вамі, бо я меў канфірмацыю ў іншай парафіі, там мы размаўлялі потом са святарамі ўжо пасля гэтага, і неяк наша размова пайшла пра такія манаскія супольнасці, іх місію ў свеце. І разважалі пра такую кангрэгацыю айцоў камедулаў. Это адзін з самых суровых манаскіх ардыноў. Монахі-адшэльнікі, якія жывуць у закрытым кляштары. Там такая, як называюць, грабавая, але мы кажам, такая райская цішыня ў гэтым кляштары. Там можна пабыць нейкі час, но это вельмі абмежавана. А так практычна яны закрытыя, яны жывуць цалкам кантэмплятыўным такім жыццём. Яны прысвячаюць жыццё, прысвечанае малітве, разважанню, малітве за ўвесь свет. І такіх монахаў на сённяшні дзень 60 пару чалавек ва ўсім свеце, на ўсіх кантынентах. І калісьці настаяцелю аднаго з такіх манастырей задалі пытанне, што вас так мала. Вот калісьці быў росквіт, калісьці было шмат, сёння так мала, і мала пакліканняў ёсць да такога жыцця. А што будзе, калі пакліканняў не будзе далей, то што ордэн паступова будзе выміраць, і ён кажа, што мы вельмі спакойна да гэтага ставімся. Калі памрэ апошні монах, это будзе азначаць, што місію ў гэтым свеце наш ордэн выканаў. Мы не перажываем, што это можа спыніцца, але, кажу, мы ведаем, што пакуль мы патрэбны, то Бог будзе даваць гэтыя пакліканні. Таксама мы сёння бачым,
патрэбу руху маці ў малітве. Я помню, як з Людмілай Барысаўнай мы не раз размаўлялі, і она все казала: я не ведаю, я так переживаю, патрэбна, не патрэбна, будзе штосьці. Я разумею, што патрэбна, але як это будзе, што будзе. І мы сёння бачым, якая вялікая патрэба была у вашым руху, таму што Бог кліча, і колькі вас ужо ёсць у кожнай дыяцэзіі, як развіваецца гэты ваш рух, і узгадваем тыя прыпавесці Езуса Хрыста, які казаў, што як зёрнышка гарчыцы кладзеш у зямлю одно маленькое зёрнышко, а вырастае вялікае агромнае дрэва, і птушкі нябесныя гнёзды в'юць, што як маленькую крупінку закваски кладецца ў муку, і цеста расце, становіцца вялікім. Таксама і тут вот эта маленькая першая крупінка, і хочу падзякаваць і Людміле Барысаўне, тым першым сёстрам, назовем так, сяброўкам, якія былі пры гэтых першых кроках, падтрымлівалі, малілись, бо зрабіць першы крок бывае адной з самых цяжкіх прац. Вот зрабіць першы крок, набрацца адвагі, адвага можа быць, сіла ёсць, жаданне ёсць, усё ёсць, а вот чагосьці не хапае. Божая ласкі так много было дадзена, але, дадзена, да, але як яе взяць, як зразумець, так як тыя вучнів Эмаус. Ці ж наше сэрца не трымцела, што вот штосьці ёсць. Езус ёсць і кажа, што не, я пачакаю, пакуль вы до конца созрееце і зробіце. Я дзякую сёння вам за тое, што вы гэты крок зрабілі, а не сказалі, што ай, ладно, адставіць. Зрабілі, і сёння бачым плён. І няхай гэты плён павялічваецца, няхай вас будзе больш. Няхай ваша гэта малітва спрыяе розным патрэбным дарам Божым для нашага касцёла, для нашага народу, для нашай краіны, для вашых дзетак. Ва ўсіх тых інтэнцыях, якія ёсць у вашым сэрцы. А я ведаю, што ў вашыя сэрцы яны вельмі вялікія. І калі зробім УЗІ альбо МРТ, як это робіцца ў бальніцах, то яно будзе паказваць такі памер, які ёсць у нас пад нашай грудной клеткай. Але калі мы паглядзім на ваше сэрца вачыма духа, вачыма душы, вачыма Божымі, то заўважым, што яно агромнае. І ў гэтым сэрцы ёсць месца і для вашых дзетак, для вашых клопатаў, праблем, малітваў. Але там яшчэ ёсць шмат месца, якое займае тое, што патрабуе касцёл, што патрабуе сучасны свет. Тое, што, можа, нават і не ведаеце. Ёсць паліца, на ёй там штосьці ляжыць, і вы сваёй малітвай это ахопліваеце. Таму будьце і далей такімі прыгожымі духоўна, прыгожымі фізічна. Бо як сёння выйшлі на імшу, як вы прыгожа спявалі, як вы улыбнулись все, то аж прямо эта святыня зазіхацела. Кармеліты выключылі святло, і тут не стало цямней, таму што вы асвяцілі сабой гэты храм, і яны, видите, на вас яшчэ сэканомяць на электраэнергіі, таму што не трэба за гэта плаціць, бо вы, калі вы тут сабрались разам, то гэта сапраўды і асвятліла, і ацяпліла. Мне аж горача, ведаеце, я хоць і не апрануўшыся там світароў ніякіх, але горача стала чаму? Таму што ваши сэрцы излучают это тепло этой молитвы. І будьце такімі. Бо вы светач свету, як кажа Езус Христос, вы соль зямлі. Вы сёння сапраўды з'яўляецеся тым светачам, які многім людзям паказвае сцяжынку да Хрыста. Паказвае, а вы пра гэта нават і не ведаеце. Таму што вы сваёй малітвай камусьці дапамагаеце, каб яго сэрца адкрылася на Бога. Соль зямлі, соль, якая захоўвае ад сапсавання. Тая соль, якой трэба шчыпотка, трошачку, але яна захавае ад сапсавання, скажем, увесь абед или што там ёсць. І таму вы таксама з'яўляецеся той солью, пра якую казаў Езус Христос. Трывайце ў гэтай малітве. Будьце мамамі ў малітве. І помніце, что мы тоже все ваши духовные дети, и мы потребуем вашей молитвы. Мы молимся за вас, тогда, когда наши матули адыходят до вечности, мы все равно отчуваем молитву мамы, потому что ваша молитва допомагає и нам. Нехай так будет заўсёды. Христос воскрес. Что мне подобается? У першы день, у суботу вечером, когда завершается вигилийная литургия Пасхи, калі кажаш «Христос воскрес», то людзі адказваюць «Сапраўды воскрес». А ўжо калі прайшло пару дзён, то кажам «Христос воскрес». Так што вся эта ангарская чуе наш адказ, і мы ўжо сапраўды несём гэта сведчанне ў нашай асяроддзі, несём гэту радасць у воскресення Христа. Вызнаем нашу веру.
веру у адзінага Бога, поєднання з нашим воскреслим Паном, який прагне одарити спокоєм своїх вірних, і усіх, хто шукає правди, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за увесь святый католицкий костел, за папу Льва, за біскупаў, святароў, законных сясцёр і ўсё духавенства, каб верна абвяшчалі добрую навіну і неслі святло Христа людзям. Цябе просім. Молимся за мир і супакой у свеце, за нашу краіну Беларусь, каб улады краін усяго свету і нашай краіны ішлі шляхам прымірэння і паяднання. Цябе просім. Молимся за наш рух, Маці ў малітве, за яго кіраўнікоў, Вераніку, Ганну Цэліну, Людмілу Губіну і ўсіх удзельніц руху, аб ласцы умацавання нашай веры і даверу да Пана Бога, каб маглі быць сведкамі любові найперш у нашых сем'ях. Цябе просім. Молимся за сем'і, каб узмоцненыя Божай ласкай выхоўвалі дзяцей паводле хрысціянскіх каштоўнасцей, аб дары патомства для бяздзетных сужанцаў і ў інтэнцыі абароны зачатага жыцця. Цябе просім. Молимся за дзяцей і моладзь, каб вучыліся распазнаваць голас Бога і каб не далі сябе падмануць ілюзорным міражам сучаснасці. Цябе просім. Молимся аб новых пакліканнях да святарскага і манаскага жыцця, каб маладыя людзі імкнуліся стаць сведкамі прысутнасці Бога у сучасным свеце. Цябе просім. Молимся за душы усіх маці і дзяцей з нашага руху, якія адышлі да вечнасці, а таксама за ўсе часовыя душы, каб іх душы дасягнулі шчасця прабывання у валадарстве нябесным. Цябе просім.
Ойче, Ти навеки з'єднав нас у своїй любові. Учини, каб хвала ў воскресенне Твайго Сына дапамагла нам адкрыць каштоўнасць крыжовай ахвяры. Праз Христа, Пана нашага. Сурексит Христос, аллилуйя. Cantate Domino, аллилуйя. Все створения Божия, прославляйте Пана. Сурексит Христос, аллилуйя. Все ангелы Бога, прославляйте Пана. Cantate Domino, аллилуйя. Солнце и месяц, прославляйте Пана. Сурексит Христос, аллилуйя. Хмари и маланки, прославляйте Пана. Cantate Domino, аллилуйя. Зорки с неба возвеличивайте Пана. Сурексит Христос, аллилуйя. Спека и огонь, прославляйте Пана. Cantate Domino, аллилуйя. Горы и узгорки возвеличивайте Пана. Сурексит Христос, аллилуйя. Море и реки, прославляйте Пана. Cantate Domino, аллилуйя. Дни и ночи возвеличивайте Пана. Сурексит Христос, аллилуйя. Светло и темра, прославляйте Пана. Cantate Domino, аллилуйя. Сурексит Христос, аллилуйя. Cantate Domino, аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Пане наш Боже, приймі просим дари святкуючого костьола, і якому Ти подарував великую великодную радость, і приведи його до вечного щастя у небі, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як наша Пасха. І Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей.
Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, прысутным біскупам Юрыем і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзафам, ей абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать.
нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. У духу взаємної любові і пасхальної радості передайте ближньому знак супокою. Баранок Божий, вось той, хто бере на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру Его. Как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Корпус Отца, из Христе кустодиум от видом этерна.
Усё стварэнне хай пяе, Христу пашану аддае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Подяку Тройцы вознесем, Отца и Сына вызнаем, и Духа Творцем мы зовем. Аллилуйя. Молимся. Пане наш Боже, оглянь ласкаво на народ Твой, і які Ти аднавіў сакраментамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Христа Пана нашага. Присядьте, калі ласка. Вялікая падзяка ад нас кіруецца да ўсемагутнага Бога за дар жыцця, за дар адкуплення, за дар паклікання да святасці і за дар руху Маці у малітве. Шчыра дзякуем вам, эксцэленцыя, што сёння прынялі запрашэнне нашых мам, цэлебравалі гэтую эўхарыстыю ў іх інтэнцыі і таксама падтрымалі нас сваім пастырскім словам, сваёй любоўю, як біскуп, як хрысціянін, як духоўны сын нашых матуль. Цешымся, што вы ў нас ёсць, што вы заўсёды такі пазітыўны, аптымістычны, як сапраўдны, як любім вас называць, народны біскуп. Што для ўсіх нас вы біскуп, а разам з намі вы хрысціянін, і гэта цудоўна, як казаў святы Аўгустын. Шчыра дзякую нашым матулям на чале з Людмілай Барысаўнай Губінай і віншую чарговы раз з гэтым юбілеем і захапляюся вашай верай, надзеяй і любоўю. І аддаёмся ўсе мы далей вашым малітвам, вашай любові, і таксама праз цэлебрацыю гэтай Еўхарыстыі атулялі і будзем атуляць таксама вашых дзетак, усе тыя інтэнцыі, з которымі прыходзіце кожны дзень да Бога, да Яго найсвяцейшай Маці. Няхай усё ў вас будзе добра. Няхай кожная з вас адчувае сябе патрэбнай, заўсёды важнай і ніколі не лішняй. Там, дзе жывёце, там, дзе служыце, працуеце, па шчасці ўсім вам Божа. І прапаную, каб з гэтай нагоды усе мы, віншуючы нашых мам, падтрымалі іх нашай малітвай і апладысментамі. Яшчэ некалькі слоў, Людміла Барысаўна, калі ласка. Паважаны біскуп Юрій, слухаючы сёння ваше слово, я подумала, як же добра, што Бог распарадзіўся так, што вы былі з намі не учора, а сёння. Бо каб вы былі учора, мы не услышалі ваши такія словы, не толькі, якія вядуць нас да святасці, але і словы такой вялікай удзячнасці пра нас, словы да нас, да Маці ў малітве. Вы такі сапраўдны, можна сказаць, біскуп не толькі ўсіх, але мы называем вас біскупом Маці ў малітве. Бо я памятаю, што калі вы толькі ў самым пачатку сталі біскупам, і мы былі ў Браславе, вы уже тады сталі для ўсіх казаць пра Маці ў малітве. Гэта для мяне была такая радасць, калі я там пачула, бо там свята Маці Божай Валадаркі азёр.
А вы уже говорили про нас. Дякую вам за это. За то, что вы заўсёды з нами, что вы з нами были и в Барановичах, и в Орше, и в Минску, что вы с такой открытой душой, и с любовью, и с такой усмешкой, заўсёды говорите до нас. Дякую. Мы вас вельми любим и отказываем на вашу любовь своей любовью и молитвой. Мы действительно отуляем вас своей молитвой. И мы духовно усыновили вас, вы это уже знаете и чуете это. Тому это такая взаимная любовь. И хай эта любовь и далее протягивается на все ваше життя и на наше. Дякую великий. Щиро дякую. Ну, ми ще убачимося, я ще з вами проведу пару хвилинок після імши, где мы зустрінемося ще внизу, і там ще проведем пару хвилинок. А зараз тут уже наступная повинна бути імша, це неделька. І ще ксьонз Юрія обвестки прочитає, бо я думав, що вже ми можемо розходитися ще не, то ще послухаємо об'яви. 2 хвилинки. Распарадак святых імшаў па буднях. Імшы адбываюцца о 8:30 і о 19:00. У наступную нядзелю святыя імшы ў 9, 10:30, у 12 і у 19 гадзін. Святая імша ў 9 будзе ахвяравана ў інтэнцыях апостальства дапамогі душам чысцовым. Пасля святой імшы о 12:00 адбудзецца катэхеза для дарослых, што запісаліся на падрыхтоўку да сакраменту канфірмацыі. У наступную нядзелю пасля імшы у 12. У суботу касцёл адзначае свята святога Марка Евангеліста 25 красавіка. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі. У сераду пасля вячэрняй імшы запрашаю дарослых на катэхезу. У чацвер на 18 вечара запрашаем на школу кармеліцкай малітвы адарацыю Нешпары. У нядзелю пасля святой імшы ў 9 на сустрэчу маці ў малітве. У чацвер вячэрняя святая імша ў 19 будзе ахвяравана ў інтэнцыях айцоў Юрыяў нашых з нагоды імянінаў. Ад імя свайго і таксама айца Юрыя Находкі запрашаю да супольнай малітвы і падзякі. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела падчас вячэрняй святой імшы о 19 гадзіне будзе удзяляцца сакрамент канфірмацыі. Запрашаю яшчэ дарослых, хто не прыняў гэты сакрамент, на гэтым тыдні можна запісацца на падрыхтоўку. Дзякуем шчыра Аксане Кануннікавай і Марыі Гайдук за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць Анастасію Петрашкевіч і Алену Сухоцкую. У нашым кіоску можна набыць бібліі, часопісы, малітоўнікі, крыжыкі, абразы і свечкі. Дзякуем за ахвяраванне на касцёл, за прадукты. Сёння 3-я нядзеля месяца традыцыйна пасля святых імшаў пры выхадзе з касцёла збіраем ахвяраванне, далейшае абсталяванне нашай святыні, разлічваем на вашу салідарнасць і адказнасць. Дзякуем усім за супольную малітву, Владзіку таксама за службу, Артёму і Машы за спеў і музыку падчас літургіі. Усім жадаем добрай нядзелі і Божых ласкаў на ўвесь тыдзень. Просім эксцэленцыю благаславіць нас. Пан з вами. Нехай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангел. Regina Celi, letare, alleluia, qui
дорогі матулі, а зараз така пропанова, каб ми тут на ступеньках ад касцёла зрабілі агульнае фота разам з нашымі святарамі і біскупом Юріем.
мертвих постав, так, як нам обіцяв. Алілюя, Ісус смерть перемог, життя своє нам дав. Славить Бога все небо, славить Бога все ангелы, все живое имя Бог воскрес Христос. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, с мертвых постав, так, як нам обіцяв. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, життя своє нам дав. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, с мертвых постав, так, як нам обіцяв. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, життя своє нам дав. Єліш Бога прославляйте, вихваляйте свого Спасу, грайте пісні і співайте, Бог воскрес Христос. Аллилуйя, Ісус смерть перемог, з мертвих постав, так, як нам обіцяв. Аллилуйя, Ісус смерть перемог, життя своє нам дав. Аллилуйя, Ісус смерть перемог, з мертвих постав, так, як нам обіцяв. Аллилуйя, Ісус смерть перемог, життя своє нам дав. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогі сестри, брати, дорогі дітки, щиро вас всіх вітаю на нашій недільній Евхаристії. Тут ми зустрічаємося з Єсусом Христом, і тут познаємо так само Його. Нехай ця свята імша наповнить кожного з нас надією і радістю, адгоніць наші смутки, суми, каб ми сапраўды прийняли у воскреслого Христа і з ним крочили дорогою нашого життя. В этой святой мши я молюся за Тосю, першу годовину її дня народження, просячи Божого благословення і потрібних ласкав для її. Перепросим Пана за все наши грехи, каб мы годно склали эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, всіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами
excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вершинах Богу, а на земле покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Иису Христе, Иису Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Боже, баранку Божий, Сине Отца, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Яки береш на себе грехи свету, прими моление наше. Яки сидишь праворучайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пап, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Amen. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Молімся. Боже, няхай народ Твой заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб, радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнай надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяў апостолаў. У день Пятидесятницы устаў Пётр разом з 11 и промовил мощным голосом до их: «Мужи юдейские, выслухайте гэтыя словы. Езус з Назарету был мужем, якога Бог показал вам у силе, цудах и знаках, что Бог учинил праз яго сярод вас, як и сами ведаете. Вызначная воля и прадбачанне Божие выдала яго, а вы, укрыжаваўшы руками безбожных, забили яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці,
бо немагчыма было, каб яна атрымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо Ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому Айцу убачыць тлення. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны. І магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж продкам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, Ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса уваскрэсіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слово Божие. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Заховай мені, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан, Пан частка спадщини моєї і келиха моєго. Йон льос мой тримає. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Благословлю Пана, який дав мені розум, бо й ночу вучить мене моє серце. Пан завсюди перед моїми очима, бо Йон праворуч мені, я не похиснуся. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Тому радується моє серце і веселиться душа, і тіло моє буде спочивати безпечно, бо не покинеш душі моєї у отхлані, і не даси святому Твоєму убачить тление. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Ти дорогу життя мені покажеш, повнота радості перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Читання першого послання святого апостола Петра. Умілованыя,
калі вы называеце айцом таго, хто без прадузятасці судзіць кожнага паводле учынкаў яго, то са страхам праводзьце час вашага зямнога вандравання. Ведайце, што нетленным серабром ці золатам адкуплены вы ад марнага жыцця, дадзенага вам айцамі, але каштоўную крывёю Хрыста, як беззаганнага і чыстага ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы дзеля вас, што паверылі праз яго у Бога, які уваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие. З вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Вось двое вучняў Езуса ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся, дайшоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою? І яны спыніліся поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася. І спытаў у іх: што? Яны сказалі яму: тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: о, неразумнае і маруднае сэрца, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу? І пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае. І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: ці ж не палала ў нас сэрца наша, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне. І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем і знайшлі сабраных 11, і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сімону. І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба.
Гэта слова Пана. А я всех деток запрашаю сюда ближей. Ну что, идем у дорогу, да, что у меня есть? Рюкзак, да, окуляры. Сегодня мы чули с вами Евангелие про двух вучняў, якія ішлі у дорогу. Куды яны ішлі? У якую вёску? Не, яны ішлі з Иерусалима, але куды ішлі? Но, бацькі, подсказывайте. У Эмаус такая вёска была. Эмаус. И они шли из Иерусалима у Эмаус. И шли полные смутку, с таким заплечником, смутным заплечником. Давайте его так назовем. Мой рюкзак смутный, да, сумный рюкзак. Поглядим, что может быть у сумным рюкзаку. Давайте поглядим, что у сумным рюкзаку. Поглядите, что тут может быть у сумным рюкзаку. Ну як нічого, ну в сумному рюкзаку що є? Страх є в сумному рюкзаку? Є. Сум є? Да, що ще є? Неупевненість, да, є? Боязнь, да? Сумний рюкзак, розчарування, да? Ось, гляньте, повний рюкзак такого смутку, наш сумний рюкзак. І ось такі вучні йшли з таким смутним рюкзаком. Яны спужаліся, яны бояліся, яны былі расчараваныя. Чаму яны былі расчараваныя? Чаму у них быў такі страх? Но, як вы думаете? Паша, ну давай, шевели извилиной. Ты ж столько после запятой знака «пи» знаешь. Но. Тому что только вось 3 дні назад Езуса, их наставника, что зрабілі? Забили, укрыжавали. А яны спадзяваліся, яны думали, что Езус будет ихним королем, валадаром, царом. А тут бац, и его забили. И яны расчараваліся, засмутиліся, и шли вось смутные с таким заплечником этого суму. И по дороге сустракаюць нейкага человека. А чему я у окулярах? Потому что вот этот сум им заплюшчыў вочы. Яны до конца ўсё не могли разглядеть, не бачили. И сустрэлі гэтага человека. Из-за того, что у их вот это были окуляры суму, смутку и расчаравання, яны у гэтым человеку не распознали кого? Езуса. А гэта был Езус. А калі яны его распознали? Калі ён благословіў хлеб і раздаў. Супер, молодец. Калі ён благословіў і раздаў хлеб, яны тады успомнілі апошнюю вячэру. Да? Што было на апошняй вячэры? Езус благословіў хлеб і раздаў сваім вучням, і благословіў келіх і раздаў сваім вучням. І благословіў віно, і таксама раздаў сваім вучням, сказаў: бярыце, ешце, гэта цела маё і гэта кроў мая. І вось калі яны селі з Езусам вячэраць, калі ён паламаў хлеб і раздаў ім адкрыліся вочы, і яны распазналі Езуса Христа. І оказывается, что Езус постоянно был побач з імі, постоянно ішоў з імі, і ім не трэба было быць смутным, што яго забілі, але ён уваскрос. Дарагія, вельмі часто мы таксама вось ходзім з таким заплечнікам, сумным заплечнікам. Некая няўдача, нешта не атрымалася ў школе, пасварыліся, бацькі наругаліся на нас, нешта дрэннае зрабілі, і мы вось таким заплечнікам, сумным заплечнікам ідзем. Але часто мы забываемся, што ў гэты момант Езус заўсёды побач з намі. І не варта расчароўвацца, не варта расстраивацца, але варта, наадварот, даверыцца Езусу Христу, убачыць яго і з кожнай, нават самай дрэннай сітуацыі знайсці добры выхад, знайсці, папрасіць Езуса, каб ён дапамог знайсці добры выхад, каб гэты рюкзак, смутны рюкзак у нас стаў рюкзаком радасці, рюкзаком шчасця. Таму, дарагія, мы кожны дзень як бы ідём гэтай дарогай у Эмаус, ідём, крочым, і побач нас
ідзе Езус Христос. Таму памятайце пра гэта, а сёння мы прыйшлі ў касцёл. І сёння мы распазнаем Езуса Христа, так як вучні яго распазналі пры ламанні хлеба. Дзе мы яго распазнаем? Коли получим святую коммунию. Так, на святой камуні, таму што там, што тут святар таксама ламае хлеб, і гэты хлеб, які з'яўляецца ўжо целам Христа, мы атрымаем усе. І мы там пазнаем, што Езус Христос з намі. Добра? Так што знімаем акуляры нашага смутку, да? Адзяваем акуляры радасці і шчасця, таму што уваскрослы Езус з намі. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Малайцы. Добра, дзякую вялікі. Сядайце на месца і будзем маліцца далей. Заплечнік смутку брату Віталію. Мы ўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Jesúsa Христа, Сына Божого одинородного, за Отца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправного до Бога соправного, народженого небес, одиносудного Отцу, праздник якого все усталось, и Он делал нас людей, и делил нас Богом, и утирал все Духа Святого, сделал из нас человека, укружал нас привел собирать, был заложен и похвален, и на третий день воскрес, порог Писания, сошел на небо, садись по Отца, и снова идти в главу, судьбы я благодарствую за конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить слава і хвала, який прямовав праздник. Веру в Отця і Святий католицький апостольський престол, визнаю Отця і Христа, на прощення воскрешення. Поєднане з нашим воскресним Паном, який прагне одарити спокоєм своїх вірних і усіх, хто шукає правди, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за святый костел, каб ён обвяшчаў усім людям радостную новину о збавлении. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб Jesús Христос одарив его потребными ласками. Тебе просим. Молимся за христианских миссионеров, каб Божье Слово, якое яны обвяшчаюць, допомагало людям познать сапраўднага Бога. Тебе просим. Молимся за тых, хто служыць у войску, каб яны не саромеліся вызнаваць свою веру. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, каб яны узрастали у Христовой любови и едности. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутных, каб поділ таємниці Святої Мши поглибляв нашу веру и умацовывал наше христианское свідчення. Тебе просим. Ойча, Ты навеки з'єднав нас у своей любови. Учини, каб хвала у воскресения Твоего Сына допомогла нам открыть коштовность крыжовой ахвяры. Праз Христа Пана нашего. Ты віляєш серця моє,
Ты ведаешь думки, с якими непросто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Ты ведаешь сердце мое. Ты ведаешь думки, всякие меня просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Мои пальцы меня не любили дотыки. Меня не будили твои очи, мною захоплялись твои усы, мне так усмехались. Ты ведаешь сердце мое. Ты ведаешь думки, всякие меня просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Твои пальцы меня не любили дотыки. Меня не будили твои очи, мною захоплялись твои усы, мне так усмехались. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пан Бог, примя ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими, просим, дары святкуючого Костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як наша Пасха. Ён перамог і грэх, і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, святы, святы Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоего. Хосанна, хосанна, хосанна на вышинях, хосанна, хосанна, хосанна на вышинях. Благословенный, кто приходит в имя Пана. Хосанна, хосанна, хосанна на вышинях, хосанна, хосанна, хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго,
каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престолка. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейна воскрашэння, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, святится имя Твое, приди владычество Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденно подай нам сегодня, и отпусти нам вины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Яства і моц і хвала. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Ранку Божий, який береш на себе світу грехи, змилуйся над нами, возмилуйся. Ранку Божий, який береш на себе світу грехи, змилуйся над нами, возмилуйся. Який береш на себе світу грехи, дай нам супокой, подай нам супокой. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты войшов до меня, але скажи только слово, и будем здоровы. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Там, где есть плач, сердце узраненных, свое слово Бог дает. Там, где есть плач, сердце узраненных, свое слово Бог дает. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Бог кличе нас, зовет нас в Сион, где пребывает уклонение. Бог кличе нас, зовет нас в Сион, где пребывает
прославляйте Бога, имя Ягоное, о, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, о, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, о, аллилуйя. Так хочу спевать с ангелами песню гучную и пригожую. Так хочу спевать с ангелами песню гучную и пригожую. Славный, славный, славный Спас сусвету Бог. Славный, славный, славный Спас сусвету Бог. Песню гучную и пригожую, так хочу спевать я за анёлами. Песню гучную и пригожую. Славный, славный, славный Спас сусвету Бог. Славный, славный, славный Спас сусвету Бог. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Славный, славный, славный Спас сусвету Бог. Славный, славный, славный Спас сусвету Бог. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти аднавіў сакраментамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Хрыста, Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, аб'явы па буднях святай імшы у 8:30 і 19 гадзіне ў наступную нядзелю 9, 10, 30, 12 і 19. О 9 гадзіне святая імша будзе ахвяравана ў інтэнцыях апостальства дапамогі душам чысцовым. А пасля імшы о 12 гадзіне адбудзецца катэхеза для дарослых, якія запісаліся на падрыхтоўку да сакраменту канфірмацыі. На гэтым тыдні касцёл адзначае ў суботу 25 красавіка свята святога Марка Евангеліста. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі. У сераду пасля вячэрняй святой імшы запрашаем дарослых на катэхезу. У чацверг у 18 школа кармеліцкай малітвы адарацца на свяцейшага сакраменту і супольнай нешпары. А ў нядзелю о 9 гадзіне пасля імшы на 9 гадзіну сустрэча маці ў малітве. Чацвер вячэрня святая імша 19 будзе ахвяравана ў інтэнцыях айцоў Юрыяў, нашага пробашча, отца Юрия Кулая і вікаря отца Юрия Находку з нагоды яго і іхніх імянінаў. Запрашаем вас да ўдзелу у гэтай святой імшы у чацвер о 19 гадзіне і супольнай малітве. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела падчас вячэрняй святой імшы о 19 гадзіне будзе ўдзяляцца сакрамент канфірмацыі. Запрашаем тых дарослых, якія яшчэ не прынялі сакрамент, гэтай сакрамент, запісацца у канцелярыі на падрыхтоўку, а з наступнай нядзелі распачнем гэтую падрыхтоўку. Дзякуем шчыра Аксане Канунікавай Марыі Гайдук за ўборку. На наступным тыдні просім Анастасію Петрашкевіч і Алену Сухоцкую. У кіоску можна набыць розныя рэлігійныя рэчы. Дзякуем вам за ахвяраванне на касцёл, за прадукты.
Сёння пасля святых імшаў пры выхадзе з касцёл збіраем ахвяраванні на далейшае абсталяванне нашага касцёла. Мы бачым вось лаўкі, якія дабавіліся ўздоўж сцен, таксама у прэзбітэрыум. Ну, лаўкі ёсць, але яшчэ ўсё не аплочана, таму што это немалыя грошы, мы еще не успели насбіраць, а трэба будзе разлічыцца з даўгамі. Таму шчыра вас таксама просім дапамогі. Дзякую нашему хору дарагому, нашим музыкантам, літургічнай службе за упрыгожванне этой літургіі. Вам жадаю всіх добрых выходных. Прыміце Божае благословение. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божою скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас губодушнують по світі. Твоя любовь снижает страх, Твоя любовь снижает страх, и ведаю докладная Твоя рука, завсёды да поможа мне. Твоя любовь снижает страх, Твоя любовь снижает страх, и ведаю докладная Твоя рука, завсёды да поможа мне. Боже, не да поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст разочароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Всемогутный Боже, не да поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст разочароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Твоя любовь смешает страх, Твоя любовь смешает страх, и ведаю докладная Твоя рука, завсёды да поможа мне. Твоя любовь смешает страх, Твоя любовь смешает страх, и ведаю докладная Твоя рука, завсёды да поможа мне. Всемогутный Боже, не да поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст разочароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Всемогутный Боже, не да поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст разочароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Нехай буде похвалений найсвятейший сакрамент.
Да, хорошо. Дайте туда, в канцелярию. Сейчас подожди туда. 12. Туда, в канцелярию. Вот туда, подойдите, сейчас приду туда. Thank you.
Христос нам святар спрадвечный, свое тело охвяруе, на своей кровью частуе. Вось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя». Божьим светлом осветится, Аллилуйя, Аллилуйя. Все отзначенные зверы ангел помсты обминае, от улады князя Цифры от их росту нас збавляют. Вось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя».
Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Вера у Воскресення Христа опирається на особистої зустрічі з Ним. Сьогодні у Євангелії ми почуємо про зустрічу Єсуса і двох учнів, які йшли у Емаус. Їх серце палають, коли Він тлумачить їм Писання. Коли наше серце не запалає від зустрічі з Воскреслим, то християнство буде для нас тільки нав'язаною системою обмежування. Але кожна наша зустріча з Христом повинна запалити наше серце, щоб ми відчули, щоб ми вийшли з цієї святині зовсім іншими, як після зустрічі з найлепшим сябром. В цій святої мші я молюся за нашу парафію, просячи для всіх нас Божого благословення, моцної віри, особливо для тих, хто самотний, одинокий, хто не мог сьогодні бути на святої мші. Просимо, щоб Ісус сутешив їх серце, щоб вони так само чули Його любов ближніх. За померлих Яна, Леонарду, Терезу, Пелагею, Иосифа, Нину, Тамару, Николая, Татьяну, Иосифа и Александра. А так само просим Божого благословения и потребных ласков для Максима и Алины. Перепросим Пана Бога за все наши грехи. Вода есть? Просим всемогутного Бога, щоб освятив воду, якою ми будемо окроплені на успомін нашого хресту. Нехай Бог допоможе нам заставатися вірними Святому Духу, якого ми отримали у сакраменті хресту. Пане Боже, всемогутний, вислухай ласкаво молитви Твоего народу, які пам'ятає про цудовну справу нашого створення, ще більш дивосну справу нашого відкуплення, і поблагослови эту воду. Ти створив її, щоб давала плодність полям, щоб умацовувала і очищала наше тіло. Ти так само учинив воду приладою Твоєї милосердності, бо про її Ти визволив свій народ з неволі і наталив його смагу в пустині. Пророки обвестили воду символом нового заповіту, який Ти жадав заключити з людьми. Нарешті, про воду, яку Христос освятив у Йордані, Ти відновив купелі одродження нашу сапсовану чоловічу натуру. Нехай же эта вода нагадує прийняти нами хрест, щоб ми могли радуватися разом з нашими братами, охрещеними у час пасхальних урочистостей. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Сповнять Бога
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Амен. Хвала на вышынях Богу, А на землі супокой, людям доброй волі, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Дея великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грани свету, смилуйся над нами, яки берешь на себе грани свету, прими моление наше, яки святыш правомочный Царь, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым хвалим Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, няхай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб мы, радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнаю надзею чакаем дня свайго воскрашэння праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяў апостолаў. У день Пятидесятницы устаў Пётр разом с 11 вучнямі і прамовіў моцным голосам да іх: «Мужы юдэйскія, выслухайце гэтыя словы. Езус Назарэту быў мужам, якога Бог показаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачэнне Божа выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукай смерці. Бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабой, бо Ён праваруч мяне, каб я не пакіснуўся. Таму усцелашчылася сердце маё, і ўзрадаўся язык мой, і цела маё будзе спажываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхіле, не даст святому Твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напомніш мяне радасцю перед абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Христа, што не засталася душа яго
у адхіле, і цела ягона не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса воскресіў Бог, чаму усе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Ты дорогу життя мне покажеш, Пане. Ты дорогу життя мне покажеш, Пане. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан, Пан частка спадщини моєї і кіліха моєго, Йон льос мой тримає. Ти дорогу життя мне покажеш, Пане. Благословлю Пана, який дав мені розум, бо й ночу вучить мене моє серце. Пан завсюди перед моїми очима, бо Ён праворуч мене, я не похиснуся. Ты дорогу життя мне покажеш, Пане. Там радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моей у отхлани, и не даси святому Твоему бачить тление. Ты дорогу життя мне покажеш, Пане. Ты дорогу життя мне покажеш, повнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Ты дорогу життя мне покажеш, Пане. Читання першого послання святого апостола Петра. Умілованые, коли ви називаєте айцом того, хто без предузятості судить кожного поводле учинков його, то со страхом проводите час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленным серебром, ті золотом откуплены ви от марного життя, даденого вам айцами, але каштовною крив'ю Христа, як беззаганного і чистого ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы дзеля вас, што паверылі праз яго ў Бога, які ўваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие.
Єзу, тлумачи нам Писані, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, Пан з вами. і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Вось двоє вучняў Єзуса ішлі ў вёску, званую Емаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою? І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася, і спытаў у іх, што. Яны сказалі яму тое, што сталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: о неразумнае і маруднае сэрца, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіяй цярпець усё гэта, каб увайсці у сваю славу? І пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачылі ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае. І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне? І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сімону. І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Дорогие, Евангелие 3-й Великодной недели запрашае нас пройсці разом з двома вучнямі шлях да Емаус. Святы Лука, аўтар сённяшняга аповеду пра уваскрослага Езуса, запрашае нас не толькі для таго, каб мы маглі ўбачыць, як выглядала адна з першых сустрэч з уваскрослым Христом пасля яго смерці, але таксама, каб мы маглі паспрабаваць адкрыць і зразумець, да чаго нас запрашае сённяшняе Божае Слово. Магчыма, хтосьці з нас стаіць сёння перад Богам, перад рознымі сітуацыямі нашага жыцця,
у дакладна такім жа стане, як тыя два вучні, што ішлі з Єрусалема у Емаус. Як жа мы часта паглынуты сваімі справамі, з сэрцамі перапоўненымі смуткам, бессэнсоўнасцю, а можа нават і з нейкім супрацівам свайго сэрца. І ў такой сітуацыі, падобна як і ў выпадку вучняў, нараджаецца расчараванне, роспач, бо мы спадзяваліся на нешта іншае. Што з намі здараецца, павінна было выглядаць інакш, бо нешта скончылася. Прыгнечаныя цяжарам незразумення, пачуццём пакінутасці, адзіноты, мы ідзем так, як гэтыя вучні, што нават не звяртаем увагу на Бога і Яго усеабдымную прысутнасць. І Евангелие нагадвае нам сёння, што да такіх вучняў у іх сітуацыю уваходзіць Езус, несучы сваё уваскрасення, радасць, надзею, то значыць тую ласку, якая чыніць, што дзякуючы Яго прысутнасці яны адкрываюць нешта, чаго не спадзяваліся спазнаць, а таксама тое, што яны змогуць пачаць з ім нанова адносіны, хоць і не ад пачатку. Езус суправаджае іх, каб іх слухаць, каб ім тлумачыць, каб запальваць іх Божым словам, каб урэшце спыніцца з імі і даць сябе пазнаць. Добра убачыць такога Езуса, які спыняецца сёння пры маім жыцці, пры маім пакліканні, пры маім сэрцы. Перад сучасным чалавекам сёння паўстае такая спакуса, каб перад тварам усіх цяжкасцяў, з якімі мы змагаемся, уцякаць менавіта дарогай да Эмаус. Бо Эмаус з'яўляецца такім знакам, сімвалам месца пошуку палёгкі, месца непатрабавальнае. Гэта такая пэўная рэальнасць нерэальнага свету, у якой шукаюць уцёкаў ад таго, што цяжка, што нязручна, ад таго, што каштуе і часам баліць. Это як бы такі рай на зямлі, але без крыжа і пакут. І лёгка захапляцца Богам і з энтузіязмам перажываць рэчаіснасць, калі ўсё складваецца паводле нашай думкі. А як жа адбываецца ў нашым жыцці, калі штодзённасць становіцца патрабавальнай? Калі сустракаем нешта тое, што не планавалі, што нам можа не вельмі прыемнае і чаканае. Езус невыпадкова сустракае вучняў на дарозе, нагадваючы, што шлях за ім – гэта працэс, якім патрэбна вялікая чуйнасць, але і цярплівасць да ўсяго, чаго мы не разумеем. І, дарагія ўваскрослы, Христос паказвае на паставу вучня, чыё сэрца маруднае на веру, ва ўсё тое, чаму вучні вучылі прарокі. Езус падкрэслівае, што часам з вялікай лёгкасцю атрымліваецца выбарачна разумець і адносіць да сябе словы Пана. Вучні, якія ідуць у Эмаус, хочуць мераць усё сваёй мерай карысці, мерай поспеху і славы. Кажуць, а мы спадзяваліся. На што яны спадзяваліся? Што Езус будзе каралём, што яны будуць у першых радах побач з ім, што будуць мець славу, будуць мець поспех. А ён памёр. А яны спадзяваліся. Вось як бы ўсё гэта іх спадзяванне было вельмі карысным і эгоістычным. Таму воскрослы Пан запрашае іх, а разам з імі і кожнага з нас да такога цярплівага аднясення гісторыі нашага жыцця да Божага Слова. Бог жадае, каб мы менавіта ў святле Яго Слова чыталі і разумелі тое, што сустракаем у нашым жыцці. Гэта, безумоўна, няпростая задача, але неабходная, каб адкрываць Бога паміж намі і каб жыццё было напоўнена Яго ўваскрасеннем.
Дарагія браты і сёстры, гэтыя два вучня вучаць нас сёння, што значыць затрымаць Езуса пры сабе, асабліва перад тварам розных цяжкасцяў штодзённага жыцця. Іх жэст затрымання Хрыста – гэта такі знак адкрыцця перад ім сваёй штодзённасці, ахвяравання яму таго, што яны маюць. Няхай наша дарога да Эмаус будзе напоўненая чуйнасцю на розныя знакі прысутнасці у васкрослага Пана, прысутнасці Яго поўнай любові, каб мы закрытымі вачамі, поўнымі смутку, спадзяванняў, расчараванняў не прайшлі побач у васкрослага Хрыста, які нам дае і прапануе надзею, любоў і шчасце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба і землі, усяго бачного і небачного, і у одиного Пана Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления сошел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком. Укрыжованы так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес поводле Писания. Ты справоруший Отца, судить живых и померных, и Его володарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, які Зайца і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонення і хвала, які промовляв раз пророка. Веру у один і святий католицький і апостольський костюм, визнаю один хрест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Святкуючы перамогу Хрыста над смерцю і грахом, прадставім Богу нашыя просьбы і спадзяванні. Молимся за святы костёл, каб ён абвяшчаў усім людзям радасную навіну аб збаўленні. Цябе просім. Выслухай нас, Молимся за святого Айца, каб Jesús Христос адарыў яго патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хрысціянскіх місіянераў, каб Божае Слово, якое яны абвяшчаюць, дапамагала людзям пазнаць сапраўднага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто служыць у войску, каб яны не саромеліся вызнаваць сваю веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб яны ўзрасталі ў Христовай любові і еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, каб удзел у таямніцы святой імшы паглыбляў нашую веру і умацоўваў наше хрысціянскае сведчанне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых Яна, Леонарду, Терезу, Пелагею, Иосифа, Нину, Тамару, Николая, Татьяну, Иосифа, Александра, каб добрый Бог принял их у владарства свое. Тебе просим.
Молимся об здоровье, Божьем благословении, потребных ласках для Максима и Алины. Тебе просим. Боже, які даєш життя і перемагаєш смерть, почуй молитви своего народа, які ми з надією узносим до Тебе, праз Христа, Пана нашого. Сльози з твару витирайте, проганяйте серця грех, пісні радостно співайте, хай гучить веселий сміх. У воскресах над панами юр живеет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Что для пана варты зброя, ходим все, не стримає злая воля, суд, що нам життю несе, знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Бог могутний, Пан натури, що створив земний обшар, вийшов з гробу, знищив мури, безсмертний Володар. Варта покидала зброю, не голодає з собою. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пан Бог принял ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего А так само на користь нам. и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими, просим, дары святкуючого Костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стало задатком нашага воскрешення. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа,
а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе ім хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, дзейснай моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чагаем Твоего приставания. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыме яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні наші, і дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мы даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй волі, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варто, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Вучні познали Пана Езуса у ламанні хлеба. Аллилуйя. З померлих сьогодні
Помолимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ты одновил сакраментами вечного життя, и приведи его до хвалебного воскрешения праз Христа Пана нашего. Послухайте коротенькие объявы. По буднях Святой Імши 8:30 і 19 годині, у наступну неділю у 9, 10, 30, 12 і 19. У 9 Свята Імша у наступну неділю буде ахвяравана у інтенціях апостольства допомоги душам чистцовим. Після Святої Імши на 12 буде катехеза для дорослих, що записалися на підрихтовку до сакраменту конфірмації. Калі яшчэ хтосьці з вас не прыняў святы сакрамент біжмавання канфірмацыі, то можна яшчэ запісацца, каб з наступнай нядзелі можна распачаць падрыхтоўку. Сакрамент канфірмацыі будзе удзелены 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела, а 19 гадзіне будзе ў нас фэст нашай парафіі і будзе біскуп, таму што гэты сакрамент удзяляе заўсёды біскуп. То, калі ласка, можа сёння падысці ў захрысту і запісацца. У суботу, 25 красавіка, свята святого Марка Евангеліста. У чацвер вячэрня свята імша 19 гадзіне будзе ахвяравана ў інтэнцыях нашых айцоў Юрыяў, айца пробашча Юрыя Кулая і наша вікарія Юрія Находкі з нагоды іх імянінаў. Запрашаем да удзелу, да супольнай малітвы у чацвер у 19 гадзін. Дзякуем Аксане Канунікавай, Марыі Гайдук за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць Анастасію Петрашкевіч і Алену Сухоцкую. Таксама ў кіоску можна набыць розныя рэлігійныя рэчы. І дзякуем за ахвяраванні на касцёл, за прадукты. Сёння пасля святых імшаў пры выхадзе з касцёла будзе магчымасць таксама скласці ахвяраванне на абсталяванне далейшае нашага касцёла. Мы бачым, што ёсць ужо новыя лаўкі пры сценах, у прэзбітэрыі уже так выглядае, гэта больш закончана. Вядома, яшчэ не ўсе лаўкі прывезлі, яшчэ не ўсё зрабілі, яшчэ будуць дадатковыя лаўкі, ну і, конечно, даўгі яшчэ засталіся. Поэтому трэба яшчэ там трошки падкапіць, каб насабіраць, каб ужо закончыць нашы справы будовы. Прыміце Божае благаслаўленне на ўвесь гэты новы тыдзень. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Дякую вам. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змагання. Будь нам
Тут что песок, потом он высыпается. Да. Хвала Христу.